Вязні выйшлі на волю ў выніку гэтак званага памілвання Лукашэнкі. Сярод іх 13 жанчынаў. Публічна названы імёны 11 вызваленых. Такія лічбы праводзяць праваабаронцы станам на вечар 22 жніўня. У эфіры Белсату аб'ектыў з галоўнымі падзеямі Беларусі і свету. Для вас працуе Александр Баразенко і сёння ў нашым выданні. Супольныя праекты на 3 мільярды і зона свабоднага гандлю. У Менску прымалі важнага госця з Китаю. Вялікія грошы, вялікія інвестыцыі і гарантыі таго, што расейцы не будуць кіраваць Беларусю, як гэта было раней. Будзе цяпер кітайскі гаспадар. Над імі і расейцы сваю ўладу будуць там губляць. Дыпламатыя па-лукашэнкаўску. Цягам аднаго інтэрв'ю дыктатар абразіў адразу двух хаўруснікаў. Тое, што сам Путин сказаць не можа, скажем, на паставу Казахстана, Узбекистана, па розных прычынах, гэту функцыю выконвае Александр Лукашенко, якога ўжо даўно сталі называць прэс-сакратаром Владимира Путина. Радыяцыя знікла. Улады перадаюць на гаспадарчыя патрэбы новыя землі на Гомельшчыне. Пачынаецца гаспадарчая дзейнасць, і яны падымаюць это ўсё наверх. То бок радыенукліды ізноў атрымоўваюць тую ж мабільнасць, як мелі ў 86 годзе. Больш кітайскіх тэхналогіяў у Беларусі да 2030 года. З такой прапановаю выступіў Лукашенко падчас сустрэчы з прэм'ерам Дзяржаўнай рады КНР Лі Цяном у Менску, а таксама заявіў пра рэалізацыю супольных інвестыцыйных праектаў на 3 мільярды долараў. На што Кітай гатовы выдаткаваць такія грошы? Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Важны кітайскі госць. Прэм'ер Дзяржаўнай рады КНР Лі Цян з візітам у Менску. Тое, што да прыезду другой асобы паднябеснай рыхтаваліся, відавочна. Яшчэ загадзя на фасадзе універсітэту ў цэнтры Менску вывесілі вялізныя дзяржаўныя сцягі абедзвюх краінаў. Ды схавалі ад вачэй прадстаўнікоў камуністычнага Кітаю герб сталіцы з выявою Маці Божай. Важнасць візіту адзначыў і Лукашенко. Я думаю, он может быть историческим. Падчас перамоваў Лукашенко анансаваў стварэнне зоны свабоднага гандлю паслугамі і заявіў, Беларусь з Кітаем прапрацоўваюць 15 стратэгічных інвестыцыйных праектаў на 3 мільярды долараў. Сярод іх будаўніцтва заводаў для вытворчасці сульфатнай беленай цэлюлозы і ДСП, а таксама выпуск рухавікоў і угнаенняў. Реальный абсолютно проект, просто потому что у Китая есть эти мощности, в Китае есть переизбыток этих мощностей, и с точки зрения Китая логично их вынести за пределы Китая для того, чтобы был штамп, допустим, не сделано в Китае, а сделано в Беларуси. Собственно, это позволит избежать и санкций, и нарастить экспорт в другие страны через вот свои такие, ну давайте скажем так, дочерние компании. 55 мільярдаў юаняў або больш за 7,5 мільярдаў долараў. Пра такі таваразварот Менску і Пекіну заявіў прэм'ер Роман Галоўченко. Вопреки нелегитимным западным санкциям. Дык экономика ці политика – основная мета визиту. Китай перестраховывается, собственно, с этим связаны поездки Си Цзиньпина в Сербию, в Венгрию, потому что строятся альтернативные Беларуси маршруты поставок китайских товаров в Европу. Но, тем не менее, я думаю, что Китай продолжит давить вот именно с экономической точки зрения, в том числе вот Ли Цян. Это все-таки про экономику, это не про политику. Он будет говорить о том, что это несет вам деньги. Поэтому давайте договариваться. Інвестыцыі, гандаль – не адзінае, што цікавіць рэжым Лукашэнкі ў стасунках з Паднябеснаю. А і гарантыі таго, што расейцы не будуць кіраваць Беларусю, як гэта было раней. Што будзе цяпер кітайскі гаспадар над імі, і расейцы сваю ўладу будуць там губляць. Гэта ў пэўнай меры яму цікава. Сёлета Пекін і Менск асабліва зблізіліся. У пачатку ліпеня Беларусь сталася афіцыйным чальцом ШАС – структуры, што лічыцца інструментам для правядзення кітайскіх інтарэсаў у свеце. У КНР сёння Беларусь мае крайне стратэгічнае значэнне. Гэта адзіная тэрыторыя, якая кантралюецца Пекінам і якая мае выхад на паўночныя межы ўкраіны ды такую вялікую колькасць межаў дзяржаваў-чальцоў НАТО. Сёлета ў ліпені кітайскае войска правяло супольнае з Беларуссю вучэннем. Першае ў гісторыі недалёка ад мяжы з Польшчаю.
Думаю, что это была показуха, потому что очень важно учитывать, чья это была инициатива. Я все-таки думаю, что это была инициатива, в первую очередь, белорусской стороны. Наступным крокам у паглыбленні стасункаў з Пекінам можа стацца партнёрства Беларусі ў БРИКС. Сёлета Пекін падтрымаў такую ініцыятыву афіцыйнага Менску. Ірына Юрыва, Белсат. Адным інтэрв'ю Лукашенко абразіў адразу некалькі дзяржаваў. Падчас размовы з расійскім прапагандыстам Яўгенам Паповым дыктатар чарговы раз зняважліва выказаўся ў бок Украіны. Але дасталося і хаўруснікам Казахстану і Арменіі. Тыя ж таксама маўчаць не сталі. Як канфлікт адаб'ецца на дыпламатычных стасунках некалі сяброўскіх дзяржаваў, Кацярына Гардзеева. Одно интервью, два дипломатичные скандалы. У Казахстане и Армении обурылись выказываниями Лукашенки. В Казахстане что-то случилось? Кого просили? Китай, Индию, Пакистан там рядом? Нет. Вот Путин, Лукашенко, помогите. Гэтак у сюжэце тэлеканалу «Россия», які выйшаў у эфір 19 жніўня, Лукашенко намякнуў: Казахстану мусіць дзякаваць яму і Пуціну за падтрыманне Такаева падчас пратэстаў 2022 года. Маўляў, калі сітуацыя адновіцца, урад сярэднеазіяцкай краіны зноў звернецца па дапамогу да АДКБ. Лукашенко любит преувеличивать. Это было большое преувеличение. Тем более, что, насколько я помню, белорусским частям, белорусской небольшой части, было отдано на патрулирование заброшенный аэропорт под Алматой. Я не думаю, чтобы казахстанское правительство, в частности Такаев, прибег бы к этой практике во второй раз. У адказ міністр замежных справаў Казахстану Мурат Нурлеў выклікаў амбасадара Беларусі Паўла Уцюпіна. Падчас размовы палітык прапанаваў афіцыйнаму Менску, цытата, аб'ектыўна ацэньваць пазіцыю Астаны ў замежнай палітыцы. Гэта ёсць арганічны палітычны стыль Александра Лукашенко. Таму я не думаю, што гэта моцна паўплывае на адносіны. Тым больш, што гэтыя адносіны і так пэўны момант былі напружаныя, і Такаеў, прэзідэнт Казахстана, неаднойчы публічна уступаў у палеміку з Лукашенком. У іншай краіне, Арменіі, амбасаду Беларусі закідалі яйкамі, бульбай і памідорамі. Нагода ўсё тое ж інтэрв'ю. Кому армяне нужны, кроме нас? Никому они не нужны. Организаторы протесту, армянская партия «Деле Республики» на чале с кіраўніком Арманам Бабаджаянам запатрабавала абвесціць беларускага амбасадара персоною нон-грата и разорвать дипломатичные стасунки с нашей Украиною. Толпа людей, которая пришла к армян, которая пришла к посольству, их никто не останавливал. Это вот что странно. Это показывает определенный поворот во внешней политике Армении, который мы с вами видим последний год. Падаецца, не абураная скандальным сюжетом только Россия. То, что сам Путин сказать не может, скажем, на адрес того же Казахстана, Узбекистана, по розных причинам, эту функцию выконывает Александр Лукашенко, якого уже давно стали называть пресс-секретаром Владимира Путина. У інтэрв'ю прапагандысту Яўгенію Папову Лукашенко старанна падкрэслівае і сваю асабістую лаяльнасць да сяброўскай краіны. Палітолог Валер Карбалевіч заўпэўнівае, гучныя тырады дыктатара спроба апраўдацца перад гэтак званым старэйшым братам за недастатковае падтрыманне падчас вайны. Отсюда проблем не ждите. Белорусы всегда были надежными людьми. У расійскіх медыях Лукашенко ўсё часцей вінаваціць у здрадзе. Маўляў, адцягнуў войскі ад мяжы з Украінаю. Ці не зробіцца для Беларусі паглыбленнем ізаляцыі цяперашняя спроба вярнуць расійскую лаяльнасць, нават у стасунках з апошнімі партнёрскімі краінамі. Кацярына Гардзеева, Белсат. Кацёл для расійскіх войскаў у адным з рэгіёнаў Курскай вобласці імаверна замкнуўся. Расейцы сцягваюць на новы для іх адцінак фронту падмацаванні нават з акупаванага Крыму. Гарыць расійскі аэрадром і нафтасховішча. У Краснодарскім краі знішчаны паром з паліўнымі цыстэрнамі. Тым часам дзяржаўны сакратар Савета бяспекі Беларусі Александр Вальфовіч інспектуе памежы з Украінай. Уладзіслаў Корсак працягне тэму. Расійскія войскі ў Глушкоўскім раёне Курскай вобласці могуць быць цалкам адрэзаныя ад сухаземных шляхоў перамяшчэння. Ваше камандаванне вас бросіла.
Паводле праекту Дипстейт ЗСУ узялі Краснооктябрьское, чым фактычна закрылі так званы котел. Еще оставался, когда самый западный мост активно использовали по выводу своих войск. Они смешивали с гражданским населением, чтобы не наносили удары. Сейчас, конечно, на мой взгляд, меньше 2500, может быть, около 1000-1500. Но все равно это значительная часть. Ну и россияне принимают все меры для того, чтобы как угодно перебираться на другой берег. Прасоўванне украінцаў па расійскай тэрыторыі, аднак, значна больш павольнае, чымся ў пачатку. Для того, чтобы наращивать усилия по продвижению дальше, а темпы, как мы уже говорили, где-то 2-3 километра в день, а то и может быть и меньше, необходимы соответствующие средства поражения противника, к которым относятся в том числе и орудия на 150-миллиметровый, это западный калибр. З'яўляюцца сведчанні, што ў Курскую вобласць едуць расійскія падраздзяленні з акупаванага Крыму. Ёсць і палонныя марскія пехацінцы з Севастополю. Это что у нас? Морская пехота Севастополь. У нас. Неспакойна і ў Волгоградскай вобласці. Гэтую раніцаю там атакавалі беспілотнікамі вайсковы аэрадром Марынаўка, самалёты з якога рэгулярна абстрэльвалі ўкраіну ракетамі. Паводле асінт аналітыкаў, на момант атакі на аэрадроме маглі быць да 29 расійскіх самалётаў. Все, Октябрьскому аэродрому пришла У Краснодарскім краі Расіі атакавалі порт Каўказ. Меркавана, украінская ракета «Нептун» трапіла ў паром «Конрад Рейдер», гружаны паліўнымі цыстэрнамі. Пачаўся вялікі пажар, перакрыты рух праз Крымскі мост. Ребят, порт Кавказ опять взорвали. Все горит. У той жа час ужо некалькі сотняў пасля атакі дронаў трывае пажар на нафтабазе ў Пралетарску, Растоўскай вобласці. Рэзервуары з нафтаю выбухаюць адзін за адным. Пры спробах гашэння пацярпелі каля 50 пажарнікаў. Аж сюда запекло. Між тым, загады Лукашэнкі стварыць ваенную актыўнасць на беларуска-украінскай мяжы набываюць усё новыя рысы. Гэтак дзяржаўны сакратар Савету бяспекі Александр Вальфовіч інспектаваў сёння, як беларускае войска ўмацоўваецца на мяжы з Украінаю. Гэта адбылося фактычна на наступны дзень пасля інфармацыі пра спробу украінцаў прарвацца ў Бранскую вобласць, што мяжуе з Беларусю. Прыязджае Вальфовіч, ўрэшце рэшт, магчыма, это такі больш тэхнічны візіт. Сапраўды праверыць, все ці там, так сказать, начищенная зброя, начищенные стрельбы. Я б не сказаў, што это нейкі такі значны сігнал. Напярэдадні ж стала вядома, што баранавіцкую знішчальную авіяцыйную базу рыхтуюць да перадыслакацыі бліжэй да мяжы з Украінаю. Умоўна кажучы, зайдуць украінцы ў Брянскую вобласць, перакінуць какие-то силы, какие-то войски на мяжу уже из Брянской области. Я не думаю, что Лукашенко может некий жест зрабіць, я не ведаю, послать хоть роту. Это все равно уже будет вступление самим в войну. Я кажу, на мой погляд, это важная вчорашняя заява Захаровой. По сутности нас задовольняет реакция Беларуси на эту новую фазу войны. Сёння ж 3-я штурмавая брыгада ЗСУ выпусціла загадкавы ролик з кадрамі баёў і прарывам баявой тэхнікі. У апісанні адзначаюць, што гэта першыя кадры з наступу ў Харкаўскай вобласці. Падрабязнасці абяцаюць неўзабаве. Владзіслаў Корсак, Белсат. 2 сотняў у чаканні, каб трапіць у еўрапейскі звяз. На беларуска-польскай мяжы чарговыя антырэкорды. Паводле сайту памежнага камітэту, сёння на пераходзе Берасце-Тэрэспаль выезду чакалі 108 аўтобусаў. Таксама ў гэтым жа пункце пропуску з раніцы стаялі 500 легкавых аўтамабіляў. Лепш сітуацыя выглядае на беларуска-літоўскім памежы. У Каменным Логу і Беняконях у чарзе чакаюць 50 аўтаў у кожным пункце. Чаргі з аўтобусаў навогул няма. Самая незагружаная мяжа цяпер з Латвіяй. У пункце пропуску Грыгароўшына чэргаў няма. Што датычыць фураў, то выезду з Беларусі ў Еўразыяз чакаюць больш за 2500 цяжкавікоў. Некалькі участкаў зямлі на Гомельшчыне перасталі лічыць забруджанымі радыяцыяй. Цягам месяца іх перададуць у гаспадарчае выкарыстанне.
Агульная плошча надзелаў параўнальная з 2 дзясяткамі футбольных палёў. Наколькі неабходная гэтая зямля ў гаспадарцы і наколькі небяспечна яе апрацоўваць? Адказы шукала Ірына Дарафейчук. Плюс 16,5 гектараў. Землі, што былі забруджаныя радыяцыяй, на Гомельшчыне аддаюць у гаспадарчы абарот. Паводле пастановы Савету міністраў, апублікаванай на нацыянальна-прававым партале, зямельныя ўчасткі ў Акцябрскім раёне, дадзеныя адкрытаму акцыянернаму таварыству «Маісеўка», выключылі з радыяцыйна небяспечных. Радыенукліды ізноў атрымоўваюць тую ж мабільнасць, якую мелі ў 86 годзе. Яны будуць трапляць у лёгкія, яны будуць трапляць у ежу, яны будуць трапляць у страўнік. Ну што можна параіць людзям? Толькі пакідаць гэтыя тэрыторыі. Акцябрскі раён, дзе ўводзяць у абарот землі, не залічваецца да найбольш пацярпелых ад аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Лукашенка яшчэ ў 2021-м, наведваючы Брагін, даў чыноўнікам 5 гадоў на аднаўленне забруджаных тэрыторыяў да ўзроўню, які быў да аварыі на станцыі. Наша задача предстоящей пятилетки выдержать все нападки со всех сторон. Мы должны выстоять и, не глядя на это, возродить эти земли. Пра эксплуатацыю пацярпелых тэрыторыяў следам за Лукашенкам раз за разам цвердзяць і чыноўнікі. Ён заўжды жил в рэчышчы расійскай савецкай ідэалогіі, і таму адразу, як он пришел до ўлады, то пачалося просто знішэнне всей этой программы по минимизации наступстваў Чернобыльской катастрофы, якую мы паспелі дасягнуць для прыхода Лукашэнкі да ўлады. Улады не толькі згарнулі ўсе праграмы і значна зменшылі падтрыманне пацярпелых. На тэрыторыі Беларусі размясцілі расійскую тактычную ядравую зброю і пабудавалі новую АЭС. Исторический момент. Исторически. Страна становится ядерной державой. Але старыя праблемы засталіся. Хоць радыеактыўнасць цэзію і стронцыю з перыядам паўраспаду каля 30 гадоў за час пасля аварыі зменшылася больш як удвая, землі ўсё яшчэ застаюцца небяспечнымі. Да таго ж ёсць і іншыя элементы са значна даўжэйшым перыядам паўраспаду. Радыенукліды, які выпали 37 років. Радыенукліды, якія выпалі 37 гадоў таму, заглыбіліся ў глебу. Яны ўжо на глыбіні 25-30 сантыметраў. У нас няма ніякай метадалогіі фільтрацыі радыенуклідаў. Гэтага не могуць рабіць нават японцы. Бо яны здымаюць 5 сантыметраў зямлі, выпаліваюць і гэтак вылоўліваюць радыенукліды. Калі Беларусь не гатовая зняць 30 сантыметраў зямлі, спаліць і засыпаць раскапанае пяском, то гэтую праблему развязаць немагчыма. Любая гаспадарчая дзейнасць на забруджаных тэрыторыях пераводзіць радыенукліды з глебы ў мабільны стан. Што ж рабіць з гэтымі землямі? Пакінуць гэтыя тэрыторыі ў спакою, па-першае, і зрабіць там запаведнік. Так увесь свет і робіць. Робіцца запаведныя тэрыторыі на гэтых месцах, і чакаецца, пакуль з цягам часу радыенукліды не распадуцца ўсе. Гаспадарка, якой перадаюць 16,5 гектараў нібыта ўжо бяспечнай зямлі, займаецца жывёлагадоўляю, раслінаводствам, птушкагадоўляй і перапрацоўваннем лёну. Ірына Дарафейчук, Белсат. Чарговыя змены ў рэгуляванні рамесніцкай дзейнасці. Паводле новага закону з 1 кастрычніка зарэгістравацца рамеснікам можна будзе згодна з пералікам відаў гэтай дзейнасці. Такі спіс да 1 верасня мусіць вызначыць Савет міністраў. Чакаецца, што пералік стане меншы ў параўнанні з тым, які дзеў раней. У яго дакладна залучаць кавальскую справу, мастацкае аздабленне і роспіс вырабаў з дрэва, каменю, керамікі, выраб пражы, а таксама асобныя віды нацыянальна-традыцыйных рамёстваў. Сплачваць падаткі рамеснікі змогуць 2 спосабамі, як рамесніцкі збор або як падатак на прафесійны даход. Новы ўказ забараняе рамеснікам выкарыстоўваць прамысловыя машыны і абсталявання. Пры гэтым датычнасць чалавека да так званай экстрэмісцкай або тэрарыстычнай дзейнасці зробіцца падставаю для пазбаўлення яго статусу рамесніка. Паваленыя дрэвы, патопленыя дарогі, пашкоджаныя жылыя і гаспадарчыя будынкі. Цягам сотняў праблемы з электразабеспячэннем зазналі больш за 390 паселішчаў. Непагадзь чарговы раз прайшлася па Беларусі. З-за моцнага дажджу падтапіла 7 прыватных дамоў у Баранавічах, Менскім і Маладзечанскім раёнах. Паваленыя дрэвы пашкодзілі некалькі легкавых аўтамабіляў. У вёсцы Цешкава, што ў Пухавіцкім раёне, моцны вецер паваліў нават электрычныя слупы. Працаўнікі МНС з дапамогай іншых службаў на працягу дня адпампоўвалі ваду з падворкаў
пілавалі і прыбіралі дрэвы. На найбліжэйшыя дні сіноптыкі абяцаюць спякотнае надвор'е без ападкаў. Чакаецца, што на выходных тэмпература паветра ў краіне перавысіць 30 градусаў. Беларускі футбаліст паспрабуе зрабіцца зоркай еўрапейскага топ-клубу. 12-гадовы Алексей Майораў падпісаў кантракт з клубнай акадэміяй мадрыдскага Рэалу. Аб магчымым пераходзе футбаліста вундэркінда ў стан Рэалу стала вядома яшчэ ў студзені. Пра гэта распавёў трэнер прыватнай менскай футбольнай акадэміі «Арсенал» Мікалай Рындзюк. Паводле яго мадрыдскі клуб прапановаў за Майорава 120 тысяч еўраў. У свае 12 гадоў Алексей ужо паспеў прайсці школу сталічнага «Дынама» і ФК «Менск». Таксама ён трэнаваўся ў маскоўскім «Спартаку». Затым Алексей пераехаў сям'ёй у Іспанію, дзе пагуляў у сістэмах «Эспаньола» і «Сарданьолы». Там юнака і заўважылі скаўты «Рэалу». Сваё выступленне ў акадэміі каралеўскага клубу Майораў пачне за юнацкую каманду 13-гадовак. І гэта была апошняя інфармацыя ў выданні «Аб'ектыву». Наперадзе вас чакае праграма «Белсадзум». Вядоўца Вітаў Цівчык разам з гасцямі абмяркуюць візіт у Менск кітайскага топ-чыноўніка і скандальныя заявы Лукашэнкі. Я ж на гэтым з вамі развітваюся, зычу спакойнага і утульнага вечара. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.